Евангелие паводле Марка. Езус сказаў народу: «Так і валадарства Божае нібы чалавек, што кідае зерне ў зямлю. Ён спіць і ўстае ноччу і днём, а як зерне ўзыходзіць і расце, не ведае, бо зямля сама па сабе прыносіць плён. Спачатку рунь, потым колас, потым поўнае зерне ў коласе. Калі ж саспее плод, адразу пасылае серп, таму што настала жніво». І сказаў: «З чым параўнаем валадарства Божае, ці ў якой прыпавесці выявім яго? Яно як гарчычнае зерне. Калі яго сеюць у зямлю, яно найменшае з усяго насення на зямлі. Калі ж пасеяна, узыходзіць і становіцца большым за ўсялякую зеляніну, пускае вялікае галлё, так што ў ценю ягоным могуць гняздзіцца нябесныя птушкі». У многіх такіх прыпавесцях прапаведаваў ім слова, колькі яны маглі слухаць, і без прыпавесці не казаў ім, а сваім вучням сам-насам тлумачыў усё.